Каю! Огнем в очі палають, огнем бурами хмарам не стримать, в очі що зіхатять, огнем в очі палають, огнем бурами хмарам не стримать, в очі що зіхатять, огнем. Сутичка. О, здається, чародєку Кураслепа живеться спокійно і безпечно. Вялікая вода таксама выглядае спакойнай, але ў ёй жывуць пачвары, што з радасцю цябе зжаруць. Ха-ха-ха-ха! Выглядае бяспечна. І я так думаў за секунду да таго, як у шыю рэзаўся дрот. Памятаеце, што я казаў? Да кустоў не набліжацца, бо схопіць бліскучы дрот. Відаць, я паўтарыўся пару разоў. Трывожуся праз Кураслепа. Ён не ўзрадуецца таму, што мы пайшлі з чарады. Пайсці супраць важака складана, але часам неабходна. Помню ўлетку шмат гадоў таму. Не цяпер, капітан Сітнік. Што? А, так. Ва ўсяму свае час і месца. Ах, суседзі, вось і вы. Як прыемна, што зайшлі. Вас вітаю, пазбаў нас песень і танцаў Кураслеп. Нам і мінулым разам хапіла. Як лёгка адмахнуцца ад добрых манер. Карыя, аксамітка, мы моцна сумавалі, даражэнькія. Прызвычайся, Кураслеп, яны пакідаюць вас. Паклічце сяброў. Вымушаны не дазволіць. Заткніся. Гоўзня ўжо? Не можаш без дракі. Хай дзякуе, што не забіў яго. Кураслеп выменьвае жыцці трусоў на ежу з рук чалавека. Ён хворы. Уся акруга хворая. І мне давялося пабачыць хваробы. Усе тут. Падумайце, чаго адмаўляецеся, сябры. Вершы срэбніка, творы. Мы пойдзем, Кураслеп. І куды пойдзеце? Далёка ад тваіх смяротных пастак. Больш табе ведаць не трэба. Бліскучы дрот так проста не пакінуць. Уцекачы! Уцекачы! Гэта фіялкі. Ха-ха-ха, не бойцеся, кветкі можна есці. Бачыце бервяно? Калі трэба схавацца, адламіце мяккую частку і залезьце ў сярэдзіну. Яны добра вывучылі ўрокі. Ім спадабаецца ў Рэдстоуне. Уцекачы паскакалі па каменным мосце. Капітан Вярбельнік ідзе за імі. Мы іх не адпусцім, адзін уцякач натхняе наступнага. Здушыце гэту спробу, гваздзік, бязлітасна. Перапрашаю, генерал, хіба гэта рашэнне? Яны ўцяклі, бо галадалі, цярпелі ад жорсткіх правіл. Проста крыху свабоды. Яны ўцяклі, бо ведалі, што ёсць куды.
Поверылі, што чарада арэха жыве ў садзе самого фрыза. Калі голад перамагае страх, значыць страх недастаткова моцны. Ты чуў загад здушыць? Я стаяў тут, абкружаны гарнастаямі. Яны шипелі, нібы цэлы сасновы гай у час вятрыскі. І вось я, прыціснуўшы вушы... У Рэдстоуне мы будзем шчаслівыя быцца маладыя баранчыкі. Прыемна мець у суседзях трусоў, што не будуць спрабаваць нас забіць. Мы з капітанам Сітнікам застанёмся, дапаможам асвоіцца. І я буду помач. Упэўнюся, што вы абароненыя. Не хацелася б, каб на вас напалі эфрафанцы. Дарэчы, пра эфрафанцаў. Пара сустрэцца з гваздзікам. Я пайду. Важак заўсёды ў справах, а? Беражы сябе. Яны блізка. Будьце пільныя. Уцекачы! Уцекачы! Хутчэй! Хутчэй! Дапамажы! Ты арэх? Яны блізка, калі ласка! Схапіць іх! Верните их у Эфрафу! Ну-ну-ну! А ты не худенький, я погляджу. Осторожно, сябар. Я важак уласнай чарады. Але зараз ты ніхто, сябар. Тут трэба прачысціць. Два ворагі за спінамі яднаюцца ціха. Хаурус іх прынясе двайное ліха. Так бывае, Кар'е, у яго такія цікавыя здольнасці. Бачыць будучыню ды ўсё такое. Што гэта значыць? Арэху не пагражае небяспека? Не. Здаецца, не. Але... Я не ведаю, што гэта значыць. Як пасля любога прароцтва. Ясна, як божы дзень. Што за ворагі яднаюцца? У атрад капальнікаў іх, на палову пайка. І растлумачце, што будзе, калі зноў цякуць. Свежая кроў! Генерал-крываўнік. Сцвярджае, што кіруе ўласнай чарадой. Праўда? А ўсе яе трусы падобны да цябе. Па памеры так. Па розуме? О, не. Бачу навыкі пакоры. Пойдзеш у атрад рабоў. Гэта зусім не ў маім стылі. І табе таксама не на карысць, генерал. Як я зразумеў, вы шукаеце арэха яго чараду. Я магу прывесці да іх. Згода. Тваё імя. Кураслеп, генерал. Здаецца, нам ёсць, што абмеркаваць. Кураслеп. Сігнальны камень яшчэ тут, арэх. Здаецца, гваздзік не прыйдзе. Мы можам трохі пачакаць. Можа, хоць аднойчы крываўнік ніякага паскудства не задумаў. Нешта б у лесе здохла. Твае трусы знясіленыя, генерал? Слабыя яны, слабая і магчымасць бунту. У маёй чарадзе пануе шчасце. Трусы бязглуздыя і задаволеныя. Для іх мая мана
Праўда? Ха, яны вераць усяму. Такія трусы нам спатрэбяцца, га, генерал? Калі яны такія вялікія, змогуць выконваць падвойную працу. Ты не супраць падзяліцца парай трусоў, кураслеп? Пара маіх за пару тваіх. Цудоўная думка. З умовай, што я магу вярнуцца дадому. Натуральна. Усё для труса, які прывядзе мяне да рэха яго чарады. Можа, папрасіць звесткі пра чараду ў Рэдстоуне, генерал? Яна размешчана за высокімі ўзгоркамі, дзе сядае сонца. Недалёка чалавечай воднай дарогі. Выдатна, кураслеп, выдатна. Застанься на ноч. У нас будзе свята. Мог бы, але раю табе напасці на Рэдстоун не зацягваючы. Арэх яго чарада цяпер там. І калі ты збіраўся мне гэта сказаць, кураслеп? Ха-ха-ха. Калі мы дамовімся наконт майго лёсу. І мы гэта зрабілі, хіба не? Вярбельнік. Знайдзі гваздзіка, склікай Ауслу. Атакуем Рэдстоун на світанку. Было б няблага прывесці тваіх трусянятак у Рэдстоун, га, Прымла? Паказаць ім родны дом. Калі падрастуць, капітан Сітнік. Клянуся цвыркунамі, мне будзе што ім расказаць. Помніш час, калі тая няшчасная ліса навяла на нас зграю сабак? Я прыціснуў вушы ажно да задніх лап. Думаў, мне канец. Не! Самотны харобнік вестку лесам нясе. Хто нас уратуе, загубіць сябе. Што здарылася? Раскажы, пяток. Што ты бачыў? Чорны трус зынле ідзе па аднаго з нас. Па каго? Не ведаю. Проста не ведаю. Гваздзік, гэта я! Ніколі не падкрадайся да капітана Ауслы. Ну, буду мець на ўвазе. Я толькі вырваўся. Крываўнік заключыў хаўру з вашым ворагам, кураслепам. Кепска! Кураслеп вядзе яго да месца пад назвай Рэдстоун. Крываўнік рыхтуе напад. Яшчэ горш. Але яны чакаюць світання, вы паспееце ўсіх папярэдзіць. Так, вось гэта... добра. Прымала ў Рэдстоуне. Тады выцягні яе. Удачы! Ты ў парадку, капітан Гваздзік? У парадку. Гэй, можа, цяпер хочаш жыць з намі? Такім самотным у Эфрафе гэта надта сумна. Я ніколі не быў самотнейшы, кіхар. Чужынец ва ўласнай чарадзе. Я абмяркую гэта з арэхам. Гэй, хочаш раскажу пра вялікую ваду? Буду вельмі рады. О, ну, вялікая вада, вялікая. Яна складаецца з вады, і яна такая вялікая. І там шмат. Я паглядзеў усюды, генерал, а не следу Гваздзіка. Мох! Калі капітан Гваздзік вернецца, падарышце яго за невыкананне абавязкаў. Рушце! Цудоўна, проста цудоўна. Капітан, стойте. Што? Я вымушаны затрымаць вас, капітан. З якой прычыны? Няважна, я сам спытаю генерала. Яго няма. Павёў армію на Рэдстоун. Атака з узыходам сонца. Прымула. У мяне якраз важныя навіны для генерала з вылазкі. Я пайду за ім. Прабачце, капітан, прыйдзецца пачакаць яго тут. Мох. Гэта я, Гваздзік. Лепш бы гэта былі не вы, капітан.
Навошта вы гэта зрабілі, капітан? Уцякач! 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 Ідзіце за месяцовым святлом і знойдзеце Рэдстоун. Я думаў, ты нападзеш з намі. Я камбінатар, генерал, а не баец. Мае косткі стаміліся і просяцца дадому. Шчаслівага вам палявання. З гэтым трусам нешта не так. Вы чулі, генерал? Голас чайкі чужынцаў. Чайка пераследуе цябе, капітан Вярбельнік. Пазбаўся яе. Орех! Ты не там, дзе я шукаю! Кіхар! Я тут, пад кустамі! О, я думаў, ты маланка і скачаш у Рэдстоун. А? Тоўстыя пухачы не пужаюць, Кіхара. А мяне трохі пужаюць. Я з ім пагавару. Ты, смярдзючы тоўсты мышаед, ляці адсюль, вылупак! Шукай, у якім хляве бяздзюбая галава. Ну вось, пагаварыў. Я ўсё чуў. Зараз спознімся? Усё ў парадку, я веду кароткую дарогу. Трэба паспець да зарніцы. Хутчэй! Крываўнік. Не спіцца, прымула? Пасля прароцтва пятка я заплюшчваю вочы і бачу, як па кагосьці з нас ідзе чорны трус. Ён прыйдзе да кожнага раней ці пазней. Няма сэнсу перажываць. Гваздзік, твая чарада не тут. Крываўнік ідзе сюды. Выводзьце ўсіх. Зараз жа. Падымайцеся, на выхад! Гваздзік, ты зноў рызыкнуў жыццём дзеля нас. Дзеля цябе, прымула. Што за шум тут падняўся? Слухаць усім, мы ўцякаем, але не мусім пакідаць слядоў. Сардэчнік, прыбяры сляды каля ўвахода. Кар'я ўсярэдзіне нары. Аксамітка, праверце няма яшчэ дзе. Не спрацуе гус, вы не паспееце ўсё зачысціць. Крываўнік зразумее, што тут былі трусы. Ён упалюе нас. Я не збіраюся другі раз страціць родную нару. Гэтага мы і спрабуем пазбегнуць. Аднойчы я спрабаваў пазбегнуць нападу барсука, велізарнага і страшэннага, як босел. Іншым разам, капітан Сіднік, у нас шмат працы. Не, я не дам Рэдстоуну пасці зноў. Хай мне вушы адарвуць, я не дам. Ніякай аховы. Яны што, усе спяць унутры? Нападайце! Хадзем, сюды, сюды! Дзе капітан Сітнік? Ішоў адразу за мной? О, не! Што за стары дурань? Трэба знайсці яго. Пуста, генерал. Але нядаўна тут дакладна нехта быў. О, мой хвост, госці! Няўжо мае старыя вочы нарэшце ўбачаць жывых трусоў? Гэта капітан Сітнік. Што ён робіць? Назавіся, трус! Капітан Сітнік у адстаўцы. І ў адзіноце, шмат гадоў пасля вялікай хваробы. Вялікай хваробы? Назад!
Сумна, што вы адыходзіце. Я так даўно ні з кім не размаўляў. Не затрымайцеся. У нары свабодна. Раней тут добра жылося. А я вам баек парасказваю, у мяне іх столькі. Хворая чарада. Назад! Адступайма! Назад! Зноў ніхто не слухае мае байкі. Кураслеп падставіў мяне. Ён ведаў, што тут усё заражана. Ён сказаў, што камбінатар, а не баец. А давядзецца біцца. І загінуць па кураслепа. Сёння вы адчуеце смак бітвы, мае салдаты. Бліскучы, капітан Сітнік. Вы абдурылі цэлую армію. Я быў капітанам Ауслы, хлопча. Парадак. Крываўнік пайшоў. Цяпер гэта праблема кураслепа. Цудоўна. Крываўнік супраць бліскучага дроту. Паглядзець бы. Які дрот? Пра што размова? Пасткі! Нара кураслепа абкружаная пасткамі. У яго можа трапіць крываўнік. Калі пашанцуе, то і не выберацца. Не, я папярэджу іх. Гваздзік! Звар'яцеў? Будьце тут, я за ім. Што адбываецца? Я не ведаю, генерал. Месца праклятае. Генерал, не! Бліскучы дрот. Пасткі, генерал. Паўсюдна. Навокал смяротныя пасткі. Адступаем. Усе назад. Як гэта ты так з'явіўся, га, гваздзік? А дзе быў ноччу? Як даведаўся, дзе нас шукаць? Як даведаўся пра пасткі? Ну, гваздзік, мы слухаем. Арыштуйце яго. Я прымушу яго адказаць, генерал. Тым ці іншым чынам. Вяртайцеся, генерал. Бліскучы дрот заўсёды рады вас прыняць. Што будзе з гваздзікам? Не ведаю. Самотны харобнік вестку лесам нясе. Хто нас уратуе, загубіць сябе. Прароцтва пятка. Што, калі чорны трус ідзе па гваздзіка? Мы прыдумаем, як яго ўратаваць. Ніхто не здольны спыніць чорнага трусарых. Ніхто. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Лявону Спірыдонаву, Валерыю Мяцельскаму, Сергею Еніну, Мацею Маланцыялі Ваяйковым, сям'і Анфімавых, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Яўгену Бараноўскаму і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!